31 жніўня Мікалаю Лукашэнку споўнілася 20 гадоў. Яшчэ да з'яўлення на публіцы бацька паспеў назваць яго сваім пераемнікам, з маленства цягаў за сабой па свеце і нават памяняў дзеля сына сваю біяграфію. У нашым новым сюжэце мы сабралі 20 галоўных фактаў з жыцця Мікалая Лукашэнкі, чалавека, якому ў дзяцінстве ціснулі рукі сусветныя лідары і які з мілага жэўжыка пераўтварыўся ў секс-сімвала для многіх дзяўчат і ў вернага паплечніка для свайго бацькі. Упершыню пра існаванне трэцяга сына Александр Лукашенко ускосна заявіў вясной 2007 года, калі на прэс-канферэнцыі яго спыталі пра пераемніка. У адказ раптам прагучала, цытата: «У пераемнікі буду рыхтаваць самага маленькага. Ён унікальны чалавек». Але хто гэты маленькі і унікальны, стала вядома толькі праз год, калі ў красавіку 2008 года Лукашенко прыехаў на суботнік у Мінск-арэну ў суправаджэнні бялявага хлопчыка. Іх агульныя фота шырока разышліся па ўсім медыа, і адразу папаўзлі чуткі, што гэта трэці сын Лукашэнкі, якога завуць Мікалаем. Афіцыйна гэтая інфармацыя пра бацькоўства не пацвярджалася, але і не абвяргалася. Затым той жа таямнічы хлопчык з'явіўся разам з Лукашэнкам і на конкурсе «Міс Беларусь» і падчас паездкі ў Белавежскую пушчу. Толькі пасля гэтага Лукашенка ў інтэрв'ю «Камсамольскай праўдзе» нарэшце прызнаў, што хлопчык ягоны малодшы сын Мікалай. Пасля прызнання Лукашэнкі бацькам Колі адразу з'явілася пытанне: дык а хто ж тады яго маці? Няўжо жонка Галіна Радзівонаўна, якой на момант нараджэння хлопчыка было ўжо 49 гадоў? Публічна Лукашенка пра гэта маўчаў, але сям-там прагаворваўся, напрыклад, што маці Колі працуе медыкам. Тады прэса адразу згадала чуткі пра тое, што былая асабістая доктарка Лукашэнкі Ірына Абельская нарадзіла дзіця ад свайго галоўнага пацыента. Доўгі час пра яе, як пра маму Колі, пісалі даволі асцярожна, бо на нейкіх мерапрыемствах Абельская заўсёды трымалася на адлегласці ад свайго меркаванага сына. Канчаткова іх сваяцтва пацвердзілася толькі пасля зліцця міліцэйскіх баз. Але ж афіцыйна пытанне пра маму Колі застаецца адкрытым і па сёння. Ані сам Лукашенка, ані яго ўжо дарослы сын яе імя публічна ніколі не называлі. Такім чынам, з 2008 года Лукашенка пачаў паўсюль з'яўляцца разам з маленькім сынам. Сам ён тлумачыў гэта так: маўляў, малога немагчыма ні з кім пакінуць, бо няма каму яго карміць і апранаць. Але ж па іншай версіі тут быў і тонкі, і халодны разлік. З'яўленне малодшага сына на публіцы прыпала на перыяд, калі Лукашенка рассварыўся з Пуціным і хацеў развярнуць Беларусь у бок захаду. Тады расійскі алігарх Барыс Беразоўскі пазнаёміў свайго беларускага сябра з вядомым піаршчыкам, брытанскім лордам Тимати Беллам, які за некалькі мільёнаў фунтаў мусіў палепшыць імідж Беларусі ў свеце. Прынята лічыць, што менавіта Белл параіў Лукашэнку зрабіць з малодшага сына публічную фігуру. Гэта б нібыта дадала да адзейнага вобразу бацькі імідж клапатлівага сямейнага чалавека. Але ж задума піаршчыкаў правалілася і скончылася датэрміновым разрывам кантракту ўжо праз год. Бо, нягледзячы на ўсе высілкі, захад успрымаў Лукашэнку і яго рэжым па-ранейшаму як дыктатуру. Пазней сам Тимати Белл адмаўляў сваю датычнасць да гісторыі з Мікалаем і прызнаваў, што супраца з Лукашэнкам аказалася няўдачнай з усіх бакоў. Абяцаных грошай лорду так і не заплацілі. Але ж з таго часу маленькі Мікалай так і застаўся самым публічным хлопчыкам Беларусі і нязменным спадарожнікам свайго бацькі ў самых розных гісторыях. У канцы нулявых, пачатку дзясятых Коля паспеў пабываць у шмат якіх краінах. Амаль паўсюль, куды ехаў Лукашенка старэйшы, ён браў з сабою малога сына. Разам яны былі на Алімпіядзе ў Пекіне, галасавалі на парламенцкіх выбарах, ездзілі на матацыкле, а таксама ляталі на розныя саміты і перамовы. Парушэнне афіцыйнага пратаколу бянтэжыла замежных палітыкаў, але яны былі вымушаныя ціснуць руку маленькаму госцю. Мікалай Лукашенка мае сумесныя фотаздымкі з папам рымскім Бенедыктам XVI, Сі Цзіньпінам, Баракам Абамам, Уладзімірам Пуціным, Стывенам Сігалам і Жерарам Депардье. А на гэтым знакамітым фота Коля побач з Уладзімірам Макеем сядзіць на пасяджэнні Генасамблеі ААН. Александр Лукашенка сам расказваў, што яго малодшы сын рос раўнівым хлопчыкам са складаным характарам і ніяк не хацеў заставацца адзін. Калі раптам яго не бралі ў нейкую паездку, то малы мог нават зладзіць істэрыку са слязьмі. Але часам любоў Александра Лукашэнкі да свайго сына даходзіла зусім ужо да абсурду. У 2009
годзе на беларуска-расійскіх вучэннях 5гадовы Мікалай раптам з'явіўся ў спецыяльна для яго пашытай вайсковай форме і разам з генераламі, бацькам і тагачасным расійскім прэзідэнтам Дмітрыем Мядзведзевым назіраў за падзеямі на палігоне. Мядзведзеў тады падарыў Мікалаю залаты пісталет. Хороший пистолет, потому что президент России подарил. А ў 2015 годзе 10гадовы Мікалай Лукашенка увогуле прымаў парад у форме галоўнакамандуючага беларускай арміі, амаль такой жа, як у яго бацькі. Як не дзіўна, але звычайныя беларусы збольшага шкадавалі маленькага Мікалая. Многія лічылі, што праз такую публічнасць яго бацька пазбавіў сына дзяцінства. Тым больш часам гэта выяўлялася ў жудаснай форме. Увечары 11 красавіка 2011 года на станцыі метро Кастрычніцкая ў цэнтры Мінска прагучаў выбух, які ўнёс жыцці 15 чалавек. Праз некалькі гадзін пасля здарэння Александр Лукашенка прыехаў на месца трагедыі і ўзяў з сабой сына. 6гадовы Мікалай складаў кветкі на платформу, залітую крывёй, а ў дзесятках метрах ад яго ляжалі целы ахвяр. Гэтыя кадры шакавалі грамадства і далі глебу для канспіралагічных тэорый пра датычнасць уладаў да арганізацыі тэракта. Маўляў, калі б Лукашенка не быў упэўнены ў тым, што выбухаў больш не будзе, то не стаў бы ахвяраваць бяспекай малодшага сына. Вядомы сваім суровым характарам, Александр Лукашенка да Мікалая ставіўся па-асабліваму. Ён публічна называў яго малышом, якога вынянчыў на сваіх руках, і расказваў, што Колю ніколі не даводзілася караць, у адрозненні ад старэйшых сыноў. Віктару ў дзяцінстве перападала рэмнем, а сярэдні сын Дзіма з жонкай Галінай проста на гэта глядзелі і не ўмешваліся. Я не сторонник того, чтобы наказывать детей. Ну, Виктор часто получал, он от меня как старший. Младшего я вообще, ему 15-й год, я никогда его не наказывал. Он этого не заслуживал. А средний Дима, он уже видел, как Вите попадало. Он ровненько стоял рядом. Он уже не дергался. И не обижаюсь ни за старшего, ни за среднего, ни за младшего. Хотя разные были воспитания. Акрамя таго, Лукашенка расказваў, што паміж трымя братамі добрыя стасункі, але аднойчы на відэа трапіў дзіўны жэст Мікалая. Падчас наведвання царквы ён быццам бы паказаў Віктару з Дмітрыем, што ім не месца побач з бацькам. Каб яшчэ больш падкрэсліць іх блізкасць з Мікалаем, Александр Лукашенка нават змяніў сваю біяграфію. Аднойчы ён раптам заявіў, што нарадзіўся не 30 жніўня, як запісана ў яго пашпарце, а 31-га, у адзін дзень і нават у 1 гадзіну з малодшым сынам. Прапагандысты адразу ж прынялі гэта як афіцыйную версію, але ж калі Коля вырас, яго бацька чамусьці адкаціў усё назад, і цяпер датай нараджэння Александра Лукашэнкі зноў лічыцца 30 жніўня. Калі Колю споўнілася 6 гадоў, усе пачалі гадаць, куды ён пойдзе ў школу. Многія меркавалі, што яго адправяць вучыцца ў Еўропу ці на худы канец у Расію, але ўсё аказалася даволі празаічным. Элітную школу устроілі проста побач з рэзідэнцыяй Лукашэнкі ў Астрашыцкім гарадку. Хоць на паперы гэта была звычайная агульнаадукацыйная школа, абы каго туды не прымалі. І зразумела чаму. 1 верасня 2011 года у Мікалая Лукашэнкі быў першы званок. Разам з бацькам яго суправаджаў світа чыноўнікаў узроўню кіраўніка Мінскай вобласці і намесніка кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта. Нягледзячы на заняткі, школьнік усё так жа працягваў ездзіць у замежныя паездкі, а часам ягоныя хацелкі адбіваліся на ўсіх дзецях Беларусі. Так, напрыклад, у 2017 годзе першы урок у беларускіх школах перанеслі з 8 гадзіны раніцы на 9, бо Лукашенка старэйшы паскардзіўся, што ягонаму сыну даводзіцца занадта рана прачынацца. По себе 7 уроков. 7 уроков. Ребенок просыпается 6:30. Тоже вот надо еще разобраться, Карпенко. С 9 часов надо начинать учебу в школе. И не смотреть на то, что родителям сложно в школу отправить ребенка, потому что они раньше идут на работу. Час утром ребенку поспать, это что стоит?
Мікалай, які з дзяцінства хвастом следаваў за татай, не мог не пераняць ягоных звычак і хобі. Так ён устаў на лыжы і пачаў займацца хакеем. Калі хлопец падрос, то увайшоў у прэзідэнцкую каманду ў абодвух відах спорту і браў удзел у спаборніцтвах, дзе супернікі былі патрэбныя, каб імітаваць барацьбу. Дзякуючы Мікалаю Лукашэнку, неверагодную кар'еру пабудаваў пасрэдны хакейны брамнік Дмітрый Баскаў. Пасля сыходу з прафесійнага спорту ён стаў асабістым трэнерам падлетка і з гэтага змог атрымаць добрыя дывідэнды. Долі ў бізнесе і высокія пасады кшталту старшыні федэрацыі хакея ці кіраўніка хакейнага клуба «Дынама Мінск». Пасля забойства Рамана Бандарэнкі, да якога Баскаў таксама аказаўся датычны, у яго пачалася і яшчэ адна кар'ера. Лукашенка прызначыў былога трэнера свайго сына ў Савет Рэспублікі, адкрыўшы таму дзверы і ў палітыку. Акрамя спорту, у Мікалая Лукашэнкі адкрываліся і свае адметныя таленты. Ён, у адрозненні ад бацькі, авалодаў замежнымі мовамі. Вядома, як мінімум, пра англійскую і кітайскую. Калісьці хлопцу нават даводзілася перакладаць на сустрэчы кіраўнікоў Беларусі і Пакістана. І, са слоў Лукашэнкі старэйшага, прафесійныя перакладчыкі былі ўражаныя ўзроўнем англійскай мовы яго сына. А на кітайскай мове хлопец нават віншаваў жыхароў Паднябеснай. Цінь айда пен йомен. Цунзи де си цзиньпин шушу ха пен лиюань аи. Джу нин мен чунзе квайла. Фей чан ци дай цай байлос ха нин мен цен мен. Таксама Коля з дзяцінства граў на піяніне. Аднойчы яго выступ стаў для бацькі сюрпрызам і давёў Аляксандра Лукашэнку да слёз. Акрамя спорту, Мікалай з маленства прымаў удзел у яшчэ адным улюбёным занятку яго бацькі – зборы ўраджаю, што пасля шырока асвятлялася прапагандай. Напрыклад, захапленнем расказвалася, як бацька і сын Лукашэнкі сабралі 70 мяхоў бульбы за 1,5 гадзіны, ці як Мікалай прывёз некалькі тон кавуноў са свайго надзелу ў дзіцячы дом. Праўда, калі хлопец падрос, то з бацькоўскага гарода хутка збег. Апошнім часам усе гэтыя сельгасактыўнасці Лукашэнкі тыпу біцця дроваў ці калупання ў палях праходзяць ужо без малодшага сына. Замест Мікалая кампанію яму цяпер складае бізнесмен Сяргей Цяцерын. У 2014 годзе Аляксандр Лукашэнка зноў прызначыў сабе прэс-сакратара, былую актрысу Наталью Эйсмонт. Але ж яе з'яўленне побач з бацькам 10гадовы Коля успрыняў даволі раўніва, і яго стасункі з Эйсмонт адразу не заладзіліся. Самый большой враг у него Эйсмонт. Потому что, сын президента нас фотографирует, где-то что-то, он просто на это жутко реагирует, что меня даже порой настораживает. З гадамі напружанасць нікуды не знікла. Падлетак, які актыўна карыстаўся інтэрнэтам, выдатна бачыў, што прэс-сакратарка адрывае яго бацьку ад рэальнасці. Но меня радует то, что он же видит и другую жизнь, несмотря на то, что он еще молодой, он разбирается во всем. Ему лапшу на уши не повесишь. И очень критикует, если где-то мы неправильно поступаем, особенно пресс-секретаря. Критикует? Расскажи когда-нибудь. Она боится с ним разговаривать по телефону. Ей со мной проще поговорить, чем з Колей. Але ў 2020 годзе і Эйсмонт, і Лукашэнка-малодшы апынуліся ў адной лодцы. Ці дакладней сказаць, у адным штабе. У самы разгар жнівеньскіх пратэстаў улады апублікавалі вось такое відэа. На ім паказалі так званы сітуацыйны штаб, які складаўся з 3 чалавек: самога Лукашэнкі, яго прэс-сакратаркі і Мікалая ў бронекамізэльцы. Хоць сам Лукашэнка і называў Колю галоўным апазіцыянерам у сям'і, але перспектыва страты ўлады ягоным бацькам хлопцу відавочна не падабалася. Настолькі, што ён гатовы быў абараняць яе са зброяй у руках. 23 жніўня 2020 года увесь свет абляцелі кадры, як Аляксандр Лукашэнка бегае вакол сваёй рэзідэнцыі з аўтаматам і лятае над Мінскам на верталёце. І тут яго таксама суправаджаў малодшы сын, прычым у 16гадовага на той момант падлетка ў руках быў сапраўдны аўтамат. Праз 4 гады Лукашэнка згадаў тую гісторыю. Дарэчы, знайшлося ў ёй месца і Колінай маці, але зноў жа яе імя так і не прагучала. Он когда увидел, что я бронежилет свой одел, у нас и у него, и у меня свое оружие, бронежилеты эти,
одел, и в вертолет он на себя накинул. Мать там его как раз была дома, взвыла. Я уже выходил, слышу, ей говорит, я не хочу здесь сойти с ума, пока он будет там. Вот его фраза была. Автомат этот, он подготовленный в военном отношении человек. Ты, говорю, дома останешься, не надо никуда. Нет, я поеду с тобой. Я не убивать еду, я иду защищать своего отца. Вот его были слова. У 2020 годзе Лукашэнку ўдалося гвалтам утрымацца ва ўладзе, але ж Мікалая вырашылі, так скажем, схаваць. У той год ён скончыў 9 класаў і здаў уступныя экзамены ў ліцэй БДУ, найлепшую навучальную установу Беларусі. Супрацоўнікі ліцэя баяліся, што гэта выкліча чысткі і рэпрэсіі супраць педагогаў і навучэнцаў, але ж Мікалай раптам забраў дакументы і па даных расследавальнікаў давучаўся ў прыватнай гімназіі ў Драздах, заснавальніцай якой была яго маці Ірына Абельская. Афіцыйна ж месца вучобы хлопца трымалі ў сакрэце. А вось у ліцэі БДУ рэпрэсіі прайшлі і без Мікалая, бо адтуль звольнілі ўсіх нелаяльных педагогаў, а на месца дырэктара паставілі выкладчыцу інстытута КДБ, якая прысвоіла навучальнай установе імя Фелікса Дзяржынскага. 10 кастрычніка 2020 года Александр Лукашенко нечакана адправіўся ў ШІЗА КДБ, каб сустрэцца з вядомымі палітвязнямі, сярод якіх былі Сергей Ціханаўскі і Віктар ды Эдуард Бабарыкі. Праз некаторы час стане вядома, што на тых дзіўных перамовах бацьку суправаджаў і Мікалай. Паміж Лукашэнкам старэйшым і Сергеем Ціханаўскім нават здарылася перапалка наконт лёсу Мікалая. Вы начали моих детей дергать и так далее, а этот уже Колю посадить. Ну за что? Пацана, он же его адвокат, такой же несовершеннолетний Сергей. Найдем за что посадить. Никогда не трогай детей. Тем более, когда я твоих детей. Я ваших детей не трогал. Я такую возможность. И не будет. Нават знаходзячыся ў закладніках, Ціханаўскі казаў Лукашэнку, што ягонаму сыну давядзецца адказваць за зробленае бацькам. После вас потом вопросы будут к Коле. Вот это я имел в виду. Вот это моя мысль была. Они же будут эти вопросы к Коле потом. У тебя к Коле никаких. У меня вопросов. Он будет обычным гражданином, как твои дети. Приедут за ним. Некаторыя з удзельнікаў той сустрэчы праз некаторы час выйшлі на волю, а вось найбольш небяспечных палітвязняў лукашэнкаўскі суд асудзіў на шалёныя тэрміны. У 2022 годзе Мікалай Лукашенко скончыў школу з залатым медалём, які яму уручаў асабіста міністр адукацыі. Але яшчэ загадзя для вучобы галоўнага студэнта Беларусі пачалі рыхтаваць біялагічны факультэт БДУ, зрабілі рамонт і паставілі ўзмоцненую ахову, а пад Колю сабралі супергрупу таленавітых падлеткаў. Яны вучацца па спецыяльнасці біятэхналогіі па сумеснай беларуска-кітайскай праграме. Іх заняткі пачынаюцца пазней, чым у іншых студэнтаў. Напэўна, гэта зроблена для таго, каб у перапынках ніхто выпадкова не прасякаўся з Лукашэнкам малодшым. Сустрэць Мікалая ў калідорах даволі складана, бо ён працягвае суправаджаць бацьку па свеце. Але студэнты-біёлагі расказвалі журналістам, што на парах яго перыядычна бачаць і што яму нават часам даводзіцца адпрацоўваць пропускі. Калі Мікалай Лукашенко падрос, то на яго сталі звяртаць увагу не толькі як на спадарожніка бацькі, але і як на прывабнага хлопца. Некаторыя фота завірусіліся ў інтэрнэце і стварылі галоўнаму беларускаму тынэйджеру цэлую армію прыхільніц. Дзяўчаты арганізоўвалі фан-суполкі, публікавалі ролікі з Мікалаем у тыктоку, а таксама прызнаваліся яму ў каханні, нягледзячы на тое, што прадмет іх абажання быў яшчэ непаўналетнім. У хуткім часе Лукашенко малодшы займеў негалосны тытул «Краша усія Русі». Пры гэтым пра сваё асабістае жыццё ён ніколі не выказваўся. У інтэрв'ю расійскай журналістцы Аскер Заде Мікалай расказваў, што ў яго ёсць асабісты рамантычны плейліст, які ён можа сыграць на піяніне для дамы сэрца. Але ў 2021 годзе тое самае сэрца яшчэ было свабодным. Праз 3 дні пасля пачатку поўнамаштабнай вайны прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі паведаміў пра тэлефонную размову з Лукашэнкам. І калі верыць апошняму, гэта нібыта ініцыяваў яго малодшы сын Мікалай. Мы с ним разговаривали спустя несколько дней. До них дозвонился Коля. Коля? Да, ну он же, когда мы были там, в Киеве,
телефон и все, ну, по-дружески, так, взял телефон эти, он туда дозвонился, все, мне ходил, папа, ну, надо позвонить, ну, ты поговори с ним там и прочее, плохо это. Я говорю, да отстань ты, что ты, вечером несет свой телефон, это говорит Зеленский. Он там через людей, помощников, вышел на него, он позвонил на телефон, и мы с ним разговаривали. Неўзабаве перамовы паміж Расіяй і Украінай адбыліся, але ж ні да чаго не правялі. А Коля, які ў першыя дні моцна перажываў за Украіну, па выніку дапамог і агрэсарам, хоць і ўскосна. Расіянам перадалі некалькі грузавікоў беларускіх аптэчак, да абнаўлення якіх прыклаў руку малодшы сын Лукашэнкі. Ну, это тебе, для твоих ребят. Да. Это сын мой младший принес мне натовскую аптечку и нашу. Говорит, папа, ну это что такое? И начал разворачивать. Говорит, это жизнь людей. Два гады таму расійскі універсітэт выпадкова апублікаваў адрас электроннай пошты Мікалая Лукашэнкі, да якой быў прывязаны непросты тэлефонны нумар з 5 нулямі ў канцы. Праз гэта хутка адшукалі тэлеграм-аккаунт Мікалая. Абанент пад іменем Нік аказаўся падпісаным на праўладныя суполкі, а ў вайберы на застаўцы Ніка стаіць фота, імаверна знятае з верталёта ў раёне Астрашыцкага гарадка. Раней жа уладальнік гэтага нумару дзяліўся рашэннямі школьных задач на спецыяльных сайтах, а таксама Лукашенка-малодшы аказаўся зарэгістраваны на гульнявой платформе Steam. Аказалася, што хлопец – аматар украінскай камп'ютарнай гульні пад назвай «Сталкер». З самага дзяцінства бацька Колі прыдумаў свайму сыну лёс наступнага кіраўніка Беларусі, але па прашэсці 20 гадоў ці можна сцвярджаць, што ў краіне з'явіцца дынастыя Лукашэнак? Адказаць на гэтае пытанне вельмі няпроста. У 12 гадоў Мікалай Лукашенка даў сваё першае інтэрв'ю, у якім яго спыталі, ці хоча ён быць пераемнікам для свайго бацькі. Хотел бы ты стать преемником президента Беларуси? Многие люди спрашивают у меня этот вопрос. Я, честно, не очень бы мне хотелось стать президентом, потому что это будет очень сложная жизнь, не уверен, что я готов к ней. А кем бы ты хотел стать? Ты сейчас не знаешь, не решил еще? Я сейчас, наверное, не решил. Может быть, стал бы врачом, это тоже очень хорошо, помогать людям. Может быть, посмотрел бы и военную карьеру. Ну, еще я не успел определиться. Еще есть время. З часам менш катэгарычным стаў і Лукашенка старэйшы. Вот все озаботились. Ай, наследник, вот к чему я говорю. Это же принц наследный, это же Лукашенко его готовит. Не, ну наследник, потому что ваш сын, а кем он будет в политике, это другой вопрос. Но в любом случае наследник. Ну это идиотизм. У нас не раньше 35 лет ты можешь стать президентом. Это что, я еще 20 лет должен быть президентом? Да я не доживу до этого, пока Коля будет президент. Поэтому вот нет, больше даже если чего, вы живете, это не значит, что он не может быть им. Я не хочу, чтобы он или мой сын после меня был президентом. Лукашенко неаднаразова паўтараў падобную думку і ў 2021 годзе нібыта паставіў пад гэтым пытаннем тлустую чырвоную рысу. Много же вы слышите разговоров, транзит власти. Вот тут сейчас Лукашенко старшему как минимум передаст власть, он будет править в стране. Я часто говорил, что в нашей семье это никогда не обсуждалось и обсуждаться не может. Потому что ни один мой ребенок президентом в Беларуси не будет после меня. Калі уявіць, што Мікалай захоча стаць прэзідэнтам, то за свайго бацькі яму гэта будзе зрабіць больш складана, бо пасля апошняга рэферэндума ўзроставы цэнз для кандыдатаў падняўся з 35 да 40 гадоў. Таму некалі абяцаны прыход самага маленькага да ўлады можа здарыцца не раней за 2044 год. Калі Лукашенка старэйшы і дажыве, то яму будзе ўжо 90 гадоў.